слухачоў. Хвала Хрысту. Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядвае гэты наш YouTube-канал. Дзякуем за вашу прысутнасць, за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, слухаць таксама гэтыя разважанні, катэхезы, паглыбляць свае веды, асабліва глыбей разумець і перажываць святую Эўхарыстыю. Запрашаю да супольнай малітвы. Няхай Божы Дух вядзе нас, напаўняе і асвятляе. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Божы Духу, Духу любові і праўды, напоўні нас, дай нам адчуць Тваю прысутнасць, асвятлі наш розум, распалі любоўю нашыя сэрцы. Дай нам зразумець глыбіню Эўхарыстыі, найсвяцейшай ахвяры, і навучы нас пабожна і сапраўды вельмі актыўна прынимаць удзел у гэтым найважнейшым спатканні з Богам, якое мы маем на зямлі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. Запрашаю да чарговай катэхезы. Разважаем прыгатаванне дароў. Гэта той асаблівы момант, калі мяркую, што большасць вернікаў не столькі не разумее, колькі зусім не звяртае на яго увагу сваю. Гэта момант, калі мы сядаем пасля таго, як ужо скончылася літургія слова, сапраўды міністранты робяць сваю работу, скажем так, прыносяць на алтар, прыгатаўліваюць гэты алтар, прыгатаўліваюць дары. Часамі ёсць працэсія з дарамі, тады нейкім чынам мы таксама яшчэ прынимаем удзел, але потым дзесьці ўжо чалавек заняты альбо спевам, а часамі так ёсць, што выходзіць чалавек, который збірае ахвяраванні, і кожны пачынае там шукаць у кішэнях ці у сваім кашальку гэтую ахвяру і зусім не звяртае увагу на тое, што адбываецца менавіта на алтары. Сёння менавіта пра гэта, пра прыгатаванне дароў. На пачатку, як заўсёды, цытата Яна Паўла II з яго дакументу «Dies Domini». «Са сваёй ахвярай Хрыстус яднае ахвяру Касцёла. У Эўхарыстыі ахвяра Хрыста становіцца таксама ахвярай членаў яго цела, гэта значыць кожнага з нас. Жыццё вернікаў, іх пахвалы, цярпенні, малітвы і праца яднаюцца з жыццём, праслаўленнем, цярпеннямі Хрыста і з яго канчатковай ахвярай і набываюць такім чынам новую вартасць. Такі удзел усёй супольнасці становіцца асабліва бачным у нядзельным сходзе, які дазваляе прынесці на алтар мінулы тыдзень з усім цяжарам яго чалавечых справаў». Гэта канец цытаты Яна Паўла II. Пасля таго, як адбылася працэсія з дарамі, і дары былі ўжо прынесеныя на алтар, або калі яе не было, і менавіта міністранты прынеслі дары і прыгатавалі ўсё як трэба, цяпер у літургіі адбываецца узнясенне і складанне на алтары хлеба і віна, якой спадарожнічаюць спецыяльныя малітвы удзячнасці на ўзор гебрайскіх малітваў. Пасля апошняй літургічнай рэформы, пасля Другога Ватыканскага сабору, святар кажа над хлебам, гэтыя словы мы чуем гучна, тады, калі нема спеву. Такія словы. Святар бярэ патэну з хлебам, з гост'яй і кажа такія словы. «Благаслаўлёны ты, Пане Божа сусвету, бо, дзякуючы тваёй шчодрасці, мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця». Найчасцей святар прамаўляе гэтую малітву паціху, а калі кажа гучна, то сабраны народ адказвае словамі «Благаслаўлёны ты, Божа, навекі». Таксама над келіхам святар вымаўляе словы малітвы. Паслухайце іх, калі ласка. «Благаслаўлёны ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх,
ахвяруем яго табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Тут таксама, калі гэтая малітва гучыць, то народ адказвае: благаслаўлёны ты, Божа, навекі. У гэтых малітвах касцёл звяртаецца да Бога як да стварыцеля, который кожнага чалавека шчодра адорвае сваімі дарамі. Гэтым разам гэта хлеб, плод зямлі, і віно, плод вінаграднай лазы. Чалавек прыносіць стварыцелю праз рукі святара хлеб і просіць яго, каб Бог перамяніў яго у хлеб жыцця. Сапраўды мы верым, што хлеб, который цяпер з'яўляецца простым хлебам, пасля перамянення становіцца целам Езуса Хрыста, хлебам жыцця, хлебам на жыццё вечнае. Таксама і віно, каб было пераменена ў напой духоўны. Тут падкрэсліваюцца і таксама удзел чалавека у гэтай справе паўстання ахвярных дароў. Гэта не то, што Бог ускладае ў нашыя рукі хлеб і віно, гэта таксама удзел чалавека. Праз узнясенне келіха святар ці д'якан з прынесеных ампулак налівае у яго, у келіх, крыху вады. Вылівае віно і таксама крыху вады. Падчас гэтага жэсту ён вымаўляе словы: праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашую чалавечую натуру. Гэтых слоў так сапраўды мы хіба ніколі ў літургіі не пачуем гучна, але на гэта менавіта падчас катэхезы гэтай звяртаю увагу, каб мы дзесьці звярнулі свае вочы, убачылі той момант, калі святар налівае ў келіх віно і кропельку вады і гаворыць тады паціху гэтыя словы: праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашую чалавечую натуру. Гэта жэст ужо мы на мінулай катэхезе растлумачылі, таму цяпер можам перайсці далей. Далей святар, пахіліўшыся перад алтаром, пакорна прамаўляе паціху словы, которых мы таксама ніколі так сапраўды ў літургіі не пачуем. Вось паслухайце гэтыя словы, што там святар шэпча паціху. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад табою, у духу пакоры і са скрушаным сэрцам. А наша ахвяра, якую сёння складаем, няхай будзе табе даспадобы. Гэтыя словы святар гаворыць ад імя ўсіх, але таксама і ад свайго імя. Выказваюць яны узгаданае ўжо раней духоўнае значэнне ахвяры. Ахвяры ўсіх вернікаў, менавіта ахвяры з сябе і улучэнне ў ахвяру Езуса Хрыста усіх сваіх радасцей, смуткаў, параз, перамог, а таксама плёнаў сваёй працы. Такім чынам, кожны вернік злучаецца з ахвярай Хрыстовай. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад табою у духу пакоры, са скрушаным сэрцам, ахвяра, якую сёння складаем, няхай табе будзе даспадобы. Падчас некаторых урачыстых цэлебрацый у агульным уступе да рымскага імшалу прадбачыцца, што святар можа таксама акадзіць дары, змешчаныя на алтары, а затым таксама акадзіць крыж і сам алтар. Гэта павінна азначаць, што ахвяраванне касцёла і яго малітвы узыходзіць як дым кадзіла перад аблічча Пана Бога. Потым, таксама пасля гэтага акаджэння, звярніце ўвагу, калі яны ёсць, акаджваюцца дары на алтары, потым праходзіць вакол алтара святар і акаджвае ўвесь алтар, затрымліваецца на тым месцы, ці гэта будзе пасярэдзіне, ці збоку, каб акадзіць крыж, і пасля гэтага наступае жэст абмыцця рук. А перад гэтым, калі ёсць асіста, гэта значыць тыя, хто прыслугоўваюць, лектары чы міністранты, яны таксама могуць акадзіць святара дзеля ягонага служэння народу. Гэта знак таго, што святар ад імя Хрыста, так як бы Хрыстус сам прыходзіць і служыць,
але таксама выходзяць потым перад алтар і акаджваюць увесь народ. З увагі таксама на такую святарскую годнасць усіх ахрышчаных. Гэтую святарскую годнасць мы ўсе ахрышчаныя атрымліваем на сакраменце падчас сакраменту хросту. Пасля гэтага, так як я ўжо ўспомніў, наступае жэст абмыцця рук. Ён з'яўляецца па-за сталасцю пасля гэтай разгорнутай працэсіі з дарамі, пасля якой, которая сапраўды была раней, біскуп ці святар, якія прынімалі гэтыя розныя дары натуры, яны павінны былі абмыць рукі, бо гэтыя сапраўды рукі забруджваліся. Цяпер гэты жэст абмыцця рук, ён мае толькі сімвалічнае значэнне, выказваючы імкненне духоўнага ачышчэння. Перад тым, як скласці сваімі рукамі, так робіць святар гэтую ахвяру, хоча таксама ачысціць не толькі знешне рукі свае, але гэта вось менавіта сімвал такога духоўнага ачышчэння. Вынікае гэта сапраўды са слоў, якія святар прамаўляе паціху. Зноў ж чарговыя словы, якіх мы, можа, ніколі не пачуем. Калі абмывае святар рукі, то кажа такія словы: «Змый з мяне, пане, віну маю і ачысці мяне ад граху майго». Гэта словы, цытату з псальму, які сапраўды прамаўляе святар як малітву ачышчэння. У шматлікіх рэлігіях існуюць рытуальныя абмыцці у якасці сімвалічных дзеянняў, якія выказваюць прыгатаванне да малітвы і таксама да ахвяры. У гэтым месцы тыя, хто рыхтаваў рэформу літургіі, памяталі пра словы псальму 24. Вось якія словы: «Хто узыдзе на гару пана, і хто стане на святым месцы ягонным? Той, у каго рукі бязвінныя і чыстае сэрца, хто не схіляе душы да марнасці і не прысягаў фальшыва». Гэта вось той сімвалічны жэст абмыцця. Ён здзяйсняецца знешне, там сапраўды вада, ёсць ручнічок, але значэнне яго вельмі глыбокае, унутранае і духоўнае. Пасля гэтага святар гучна выказвае просьбу ўсіх прысутных аб прыняцці Богам ахвяры, якая за хвіліну будзе яму складзена касцёлам. Святар прамаўляе так: «Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны». Народ адказвае такія словы: «Няхай пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому». У гэтай малітве маем удакладненне і значэнне ўсяго касцёла. Гэта супольнасць, якая збіраецца на Эўхарыстыі, а таксама увесь касцёл, які моліцца і просіць, каб Бог прыняў гэтую ахвяру. Варта звярнуць увагу, што святар заклікае да малітвы і просіць, каб сапраўды малітва братоў і сясцёр, яна спрыяла ахвяраванню таго, што складаецца на гэтым бескрывавым ахвярніку. Святар прамаўляе так: «Маю і вашую ахвяру». Хтосьці скажа: «Ну, але як? Ахвяра ж адна, чаму святар кажа, што гэта мая і вашая?» Іначай святар складае ахвяру, гэта значыць, ён, пра гэта яшчэ будзем размаўляць, ён як Езус Хрыстус, у асобе Езуса Хрыста. Ён потым будзе гаварыць, браць у свае рукі: «Гэта цела маё, гэта мая кроў», так як бы Езус быў прысутны і гаварыў. А інакш да гэтага ахвяравання ставяцца і перажываюць менавіта вернікі, которые не маюць гэтага святарскага служэння. На гэта таксама можам звярнуць увагу. «Няхай пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць усяму касцёлу». Звярніце увагу, што мэтай ахвяры з'яўляецца перш за ўсё праслаўленне і хвала імя Божага. Яна складаецца на Божую хвалу. Але кожны з нас, удзельнічаючы, таксама карыстае з гэтай Божай хвалы. Яна сапраўды з'яўляецца духоўнай карысцю кожнага удзельніка Эўхарыстыі. На заканчэнне прыгатавання дароў прамаўляецца малітва над дарамі. Гэтую малітву гучна прамаўляе альбо таксама спявае святар,
Падобна таксама як малітву на пачатку, якая называецца калекта, пра яе мы ўжо размаўлялі, альбо малітву пасля камуніі, і пра гэта яшчэ будзем размаўляць. Была яна уведзена ў літургію, у эўхарыстыю у 8 стагоддзі у франконска-галійскім раёне. І прамаўлялася гэтая малітва ціха, адсюль яе лацінская назва секрэта. Пастаянным зместам гэтай малітвы з'яўляецца просьба аб прыняцці нашых дароў і малітваў, а такім чынам нашага ахвяравання сябе добраму Богу. Часта ў абліччы таго, што за хвіліну ўжо здзейсніцца як цэнтральнае выдарэнне літургіі, з'яўляецца ў іх просьба аб яе збаўчую дзейнасць. Хацеў бы таксама напрыканцы катэхезы прачытаць некалькі такіх малітваў над дарамі і асаблівым чынам звярнуць нашу ўвагу не толькі сёння, але так як заўсёды заахвочваю чарговы раз, калі пойдзем на святую літургію, на імшу святую, выслухаць, пачуць тыя словы, якімі касцёл, святар моліцца, бо гэта не толькі малітва святара, гэта нашая малітва, которая мае вельмі глыбокі змест, і сапраўды яна уводзіць нас у гэты сэнс духоўнага ахвяравання. Паслухайце, калі ласка. Напрыклад, малітва над дарамі 18 снежня. Пане наш Божа, няхай гэтая ахвяра, якую мы складаем, зробіць нас прыемнымі Табе і дасць нам удзел у жыцці вечным Твайго Сына, які стаў чалавекам, каб смерцю сваёй заслужыць нам несмяротнасць. Далей маю тут перад сабой наш імшал. Сёння, напрыклад, свята урачыстасць аб'яўлення Пана і сённяшняя малітва над дарамі. Пане, просім Цябе, ласкава ўзглянь на дары Твайго касцёла. Ужо не золата гэта, кадзіла і міра, але Езус Хрыстус, які ў гэтых дарах выяўляецца. Яго складаем у ахвяру і спажываем. Вельмі глыбокі змест той малітвы, якая сёння прагучала ва ўсіх касцёлах. І таксама яшчэ малітва можа з чарговага літургічнага перыяду, малітва першай нядзелі Вялікага посту, малітва над дарамі. Пане наш Божа, учыні просім, каб мы належным чынам складалі Табе ахвяру, якою распачынаем падрыхтоўку да святкавання велікоднай таямніцы. І яшчэ адна малітва, ужо няхай гэта будзе той наш урачысты час, напрыклад, аўторак у актаве Пасхі, малітва над дарамі. Міласэрны Божа, прымі ласкава дары Тваіх верных і дай, каб атуленыя Тваёй апекаю, яны захавалі атрыманыя ласкі і дасягнулі вечнай радасці праз Хрыста, Пана нашага, і тады ўсе людзі адказваюць Амен. Гэта столькі на сёння. Пра тыя справы, якія мы размаўлялі, яшчэ раз хацеў бы нагадаць, гэта прыгатаванне дароў вельмі важны, так як кожны этап, чым момант святой літургіі, але на гэта звярніце ўвагу, каб мы падчас прыгатавання дароў не былі занятыя нечым іншым. Сапраўды можна спяваць адпаведную песню, але вачыма, сэрцам прымаць удзел ва ўсіх тых дзеяннях, которые адбываюцца падчас прыгатавання дароў на алтары. Такога глыбокага перажыцця Эўхарыстыі жадаю кожнаму з вас і яшчэ раз дзякую за ўвагу. Хвала Хрысту! Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.